У імя Айца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Заканчваецца гэты прыгожы дзень, і Езус запрашае нас на вячэру, вячэру эўхарыстычную. Бо сёння пачуем у Евангеллі: «Хто спажывае маё цела, будзе жыць вечна». Хлеб нябесны даў нам Пан. І поэтому просім Езуса Хрыста, няхай напоўніць наша сэрца ласкай, супакоем і любоўю. А гэтую святую імшу ахвяруем аб Божым благаслаўленні, патрэбных Божых ласках, знайсці новую працу для Дар'і і Аляксея. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, навучаныя Духам Святым, мы асмельваемся называць Цябе Айцом нашым. Узмацні ў нашых сэрцах дух Твайго сыноўства, каб мы маглі атрымаць абяцаную спадчыну. Праз. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першай кнігі Валадарстваў. У тыя дні пайшоў Ілля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі, і, прыйшоўшы, сеў пад адным з кустоў ядоўцу і прасіў смерці сабе, і сказаў: «Хопіць ужо, Пане, вазьмі маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш». Ілля глянуў. І вось каля ягонай галавы была печаная аладка і збан вады. Ён з'еў і выпіў і зноў заснуў. Але анёл Пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога перад табой». Ён устаў, з'еў і выпіў, і, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй да Божай гары Хоры. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яму заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашы не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Анёл Пана абірае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, не зневажайце Святога Духа Божага, якім вы запячатаны на дзень адкуплення. Усякая горыч і раздражненне, і гнеў, і крык, і блюзнерства няхай будуць выдалены ад вас разам з усякай злосцю. Вы ж будзьце адзін да аднаго лагоднымі, міласэрнымі, даруйце адзін аднаму, як і Бог у Хрысце дараваў вам. Дык вось, напаследуйце Бога, як дзеці ўмілаваныя, і паступайце ў любові, як і Хрыстус палюбіў вас і аддаў сябе за нас, як дар і ахвяру Бога на прыемны пах. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я хлеб жывы, які сышоў з неба, кажа Пан. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час абураліся на Езуса юдэі за тое, што Ён сказаў: «Я хлеб, які сышоў з неба», і казалі: «Ці не Езус гэта, сын Юзафа, бацьку якога і маці мы ведаем? Як жа Ён кажа: „Я сышоў з неба“?» Езус сказаў ім у адказ: «Не абурайцеся між сабою. Ніхто не можа прыйсці да Мяне, калі Айцец мой, які паслаў Мяне, не прыцягне яго. І я ўваскрашу яго ў апошні дзень. У прарокаў напісана: „Усе будуць навучаны Богам“. Кожны, хто чуў ад Айца і навучыўся, прыйдзе да Мяне. Гэта не значыць, што хтосьці бачыў Айца, толькі той, хто ад Бога, бачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у Мяне, мае жыццё вечнае. Я ёсць хлеб жыцця. Айцы вашы елі манну ў пустыні і памерлі. А гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто есць яго, не памёр. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Так ужо складваецца, што ў апошняй нядзелі увесь час у Евангеллі чуем пра Эўхарыстыю, пра хлеб. Усё гэта так моцна звязваецца з тым, што ў гэтыя часы збіраецца зерне, каб нам хапіла хлеба нашага штодзённага. І сёння бачым у Святой Евангеллі такую пэўную рэч, якая вельмі часта здараецца і ў нашым жыцці. Людзі абураюцца на Езуса. У іншых тлумачэннях знайшоў, што яны упрост наракаюць на Езуса. Упрост папросту гавораць Езусу, што ім гэта не падабаецца. Тое, што ён гаворыць, што ён хлеб, які сышоў з неба. Таксама ў першым чытанні бачым прарока Іллю, аднаго з найбольшых прарокаў, які таксама сядае пад дрэвам і пачынае таксама у пэўным моманце так наракаць: «Хопіць ужо, Пане, вазьмі маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І пагэтаму, як жа вельмі важна зразумець сэнс сённяшняга Слова Божага. Бо калі Езус кажа, што да, Ён ёсць хлебам, які прыйшоў, то Ён усё гэта датычыць найбольшай таямніцы, якую мы маем, таямніцу Эўхарыстыі, таямніцу таго, у чым цяпер удзельнічаем, таямніцу таго, што звычайны хлеб і віно сталі целам і крывёю Хрыста. Навошта гэты пасілак? Ведаеце, кожны дзень мы адмаўляем адну вельмі важную малітву. «Ойча наш». І там канкрэтна гаворым: «Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння». Гаворым гэтую просьбу. То і якога мы патрабуем хлеба на кожны дзень? Ведаеце, перадусім мы патрабуем гэтага простага, звычайнага штодзённага хлеба, папросту з'есці. Так смешна здарылася, як перад хвілінай угадаваў, гаварыў казанне, і менавіта як сказаў пра гэты штодзённы хлеб, дзяўчынка сядзела на першай лаўцы маленькая з вафлікай, і ў гэты момант так салодка хруснула. Ну, сапраўды, патрабуем гэтага хлеба, які неабходны. Патрабуем папросту забяспечыць нас, наш жывоцік, бо вядома, як у машыну, так і ў чалавека. Сколько заправишь, столько машина и поедет. Таксама чалавек патрабуе гэтага хлеба штодзённага. Але таксама у гэтай малітве мы звяртаемся, каб хлеб гэты быў таксама духоўны. Просім, каб Езус няспынна нас карміў у Эўхарыстыі, у святой імшы. Бачым, сёння да прарока Іллі прыйшоў анёл, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань, Ілля, і еш». Ілля глянуў, і вось каля ягонай галавы была печаная аладка і збан вады. Калі ён гэта з'еў, то далей чуем, што ён, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй. Прыходзім і таксама прыступім да святой камуніі. Я ўпэўнены, што Езус дасць нам сілы, каб, можа, ну не 40 дзён і 40 начэй ісці, але каб сапраўды з Богам крочыць, прынамсі праз гэты тыдзень, бо Ён дае нам сілы, Езус дае нам сэнс нашаму жыццю, надае сэнс кожнаму нашаму дзеянню, надае сэнс кожнаму нашаму слову. Ведаеце, так напісана у пяці касцельных запаведзях, што кожны хрысціянін прынамсі раз у год павінен прыступіць да святой споведзі і да святой камуніі. Я заўсёды смяюся, што гэта запаведзь для такіх лянівых хрысціянаў, бо гэтага трошкі мала. І поэтому сапраўды, можа, часамі хтосьці нам кажа: «Схадзі на святую імшу, прыступім да святой камуніі». Можа, і не заўсёды паслухаем ксяндза, можа, не заўсёды паслухаем нашых родных, тых, хто за намі трошчыцца. Можа, не заўсёды паслухаем тату чы маму, але ведаеце, сёння, слухаючы Езуса ў Евангеліі, то хачу сказаць, прынамсі Пана Езуса паслухайце. Ён сёння проста гаворыць: «Калі будзеце спажываць хлеб жывы, то будзеце жыць вечна». Гэты пасілак патрэбны для нашай душы. Бо цела смяротнае, яно памрэ, але душа, яна жыве вечна. Поэтому сапраўды, няхай кожны будзе паслухмяны словам Езуса, якія сёння прагучалі. І ведаеце, сапраўды, калі мы з Езусам будзем ісці ў нашым жыцці, то споўняцца тыя словы, як сказаў сёння святы Павел Апостал у лісце да Эфесцаў: «Усякая горыч, і раздражненне, і гнеў, і крык, і блюзнерства няхай будуць выдалены ад вас разам з усякай злосцю. Вы ж будзьце адзін да аднаго лагоднымі, міласэрнымі, даруйце адзін аднаму, як і Бог у Хрысце дараваў вам». Поэтому сапраўды, разам з Езусам няхай кожны з нас крочыць праз сваё жыццё і дасягне найважнейшага цэлю — жыцця вечнага. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага. Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста, маем надзею, што нашыя супольныя малітвы, якія цяпер узносім да Бога Айца, будуць выслуханыя. Молімся за святога Айца, за біскупаў і святароў, каб вялі ўсіх вызнаўцаў Хрыста да еднасці і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелле Хрыста, заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі вернымі Яму. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Дар'ю і Аляксея, просячы Божых ласк, Божага благаслаўлення і знайсці новую працу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы ўмелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся выконваць яе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Наш добры Ойча, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта праз Хрыста Пана нашага. Амэн. 306. Моц мая і сила Твая, надзея, давяраю Табе, не баюся. Моц мая і скала Яго. Бо Ты мая надзея, давяраю Табе, не баюся. Моц мая і скала Яго. Бо Ты мая надзея, давяраю Табе, не баюся. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх. На праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі ласкава дары, якія Ты сам удзяліў Касцёлу, і сваёй моцай перамяні іх у сакрамэнт, які дае нам збаўленне, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукай знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснай моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Спасенне, і чакае Твайго прыйсця, Пане. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам, са святым Дамінікам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана. Няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божа, які дзеліш на святых крови свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 27. Міласць Божы, у якім укрыты зямлі неба, вечны Стварыцель, Вітай на волі, што дух наш здольны, раптам спакойны. Вітай, крыніца, дабрыні магутнай, сам Бог сусвету, у табе прысутны, прыняў секреты здоровасці Божай, вечнай прыгожай. 276. Жыцця. Молімся. Божа наш Ойча, няхай удзел у святой Камуніі дасць нам збаўленне і ўмацуе нас у святле Тваёй праўды. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы душпастырскія, 19 нядзеля звычайная. 9 жніўня ў панядзелак свята святой Тэрэзы Бенедыкты ад Крыжа, Эдыты Штайн, панны і мучаніцы, апякункі Еўропы. 10 жніўня ў аўторак свята святога Лаўрэнція, дыякана і мучаніка. 11 жніўня ў сераду успамін святой Клары Панны. 14 жніўня ў суботу успамін святога Максіміліяна Марыі Кольбэ, прэзбітэра і мучаніка. А ў наступную нядзелю, 15 жніўня, урачыстасць Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Падчас кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне ураджаю гэтага году. Святая імша ў сераду 11 жніўня ў 19:00 будзе адпраўлена за душы ў церпячыя. А ў чацвер 12 жніўня ў 19:00 святая імша будзе адпраўлена за сем'і нашай парафіі. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце у інтэнцыі нашай радзімы адбываецца наступным чынам. У сераду, суботу і нядзелю з 14 гадзіны да 19, іншыя дні з 14 да 21. Звяртаемся з просьбай запісвацца на дзяжурства ў суботу, каб наша дзяжурная мела дзень адпачынку. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, тэрыторыі вакол яе і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Памолімся за Дзмітрыя і Кацярыну з нагоды шлюбу, за Анну і Анну, іх бацькоў і хросных з нагоды хросту. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Таксама памолімся за святой памяці Крысціну, якая на гэтым тыдні адышла да Пана з нашай парафіяльнай супольнасці. Добры Езу наш Пане, Дай ёй вечнае спачыванне. Добры Езу наш Пане, Дай ёй вечнае спачыванне. Добры Езу наш Пане, Дай ёй вечнае спачыванне. Няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. 232. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу, хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай зыдзе на цябе, Божая радасць увойдзе ў нашыя сэрцы. Бога любоў і добрата, Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай шчасце і праўду. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай зыдзе на цябе, Божая радасць увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і добрата, Хрыстова любоў. Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант,